оўныя гос вы пачулі галоўную тэму галоўнае пытанне нашай сённяшняй дыскусіі але давайте спачатку мы як бы здабудзем вызначімимся з той неабходнай інфармацыі якая нам патрэбна для дыскусій мы тут прадстаўнікі беларусі Польчы літвы як сёння у наших дзяржавах падаецца гісторыя рэчы паспалітай на розных узроўнях у школах універсітэтах у мастацтве напрыклад і таксама якой а Jakimi wiedami, co sztucznymi gramatwami, wiedze prawa historii Recepcji Proponuję począć z Polski, Andrzej Zekrzewski, tam to pytanie nie jest proste dla odkazu. Problem istnieje, dlatego że w tej chwili, jeżeli chodzi o odbiór społeczny, to polska historiografia przedstawiana jest bardzo polonocentrycznie. Czyli Polacy, Polacy, Polacy powoli to się już na, w szkolnych podręcznikach e, zaczyna e, zmieniać. No, zobaczymy, co ta współczesna, karykaturalna polityka historyczna, którą w tej chwili usiłuje się lansować, zrobi. Ale wśród badaczy nie ma wątpliwości, oczywiście, że Rzeczpospolita była państwem wieloetnicznym, wielu narodowości. E, I powoli, powoli do szkół to też zaczyna docierać. Ale kiedy my zwyczajna. No, zwyczajnych. Statystycznych o Polakach. pospolita Paspalita to wyłącznie Polska tak? Nie badałem świadomości historycznej Polaków. Obawiam się, że w niemałej części społeczeństwa tak. Coś się oczywiście wie, że Litwini, że Rusini, że Żmudzini, że Żydzi, ale z tego się nie wyciąga wniosków. Pan profesor, zwracając się do Rusy Komuntawiczusza, jak w Litwie sytuacja wygląda? да, но ну, у нас, может, чуть-чуть посложнее, чем в Польше, потому что у поляков как бы проще. польская и тогда была, и сегодня, да, это название само. Может, вся дискуссия, которая вот потихоньку появляется и в Польше, идет вокруг того, что суть термина, она меняется. То есть вот что означало Польша в те времена, и что сегодня, это чуть меняется. И то, что вот, профессор хотел сказать, так это вот, появляется из, из как бы, вот, такой Польши как бы польской, дана появляется многих народов. Польше вот, это вот, живщ посполита нас в литве ну как бы может еще до таких радикализмов доходит потому что у нас например один из величайших темп людей богатеров как поляки говорятянну разивил который как раз в середине 17 века сорвал у newsс польшей да и и это когда идет в нашем нарративе, чтобы показать, что это почти весь 20 век литовцы делают, пытается доказать, что эта жечь посполит, она не была только польской в понимании сегодняшнего дня, что там много-много всяких народов было. И, конечно, литовская стратегия всегда была показать, что там рядом с поляками жили литовцы. Это вот проблема и появляется, что вот белорусов-то мы не видели. Мы барролі з палякамі вес два век. А тут на канцэ века адпаявились вот беларусы, которые гаварць мы тоже тоже <тас> тут спааруся, але гэта праўда, што жылі літоўцы таксама побач побач з палякамі. але пытанне чаму? в сегодняшней Литве это требует доводить, это требует доказывать. Да, потому что это вообще глобальная есть проблема в Европе. Вся история национальная, вся история, та, которую собой мы учимся в школах, она же пишется ретроспективно. То есть мы с сегодняшнего дня пишем, пишем назад, ее делаем, конструктируем. А наша история литовская, это классическая, которая очень сильно еще и сегодня, она была написана в межвоенном времени, когда Беларуси вообще не было как государства, а с поляками у нас был военный, ну, военный стан, как это называется. Конечно, она была очень про написана, мы других не видели. И вот после уже 90-х годов, когда мы стали свободны, надо это переписывать, надо как-то модифицировать. Но ну, это очень медленно все происходит, так грубо mm -hmm. говоря могу сказать. Mm -hmm. Поэтому вот и находим только сейчас белорусов. пытаемся там как-то вот что-то паладить с поляками и вот так вот и делаетсяля як, як беларус ситуация выгляда у беларусі і у школьной адукацыі і у меддых і у масаовой свядомасці акцент робіцца на великім местстве літовскімейте его так бы спадчына гістарычй літвы як вельмі важная частка спадчыны того что мы сегодня называем Беларусь Уже, скажем так пропісана на ўзроўні школьных праграм значыць часы у масавай свядомасці і конечно узнікае такі дысонанс рэчу пасппалітай як я упісаць ва уласнай гісторыі бо якраз многія сімвалічныя знакі які мы ведаем па гісторычнай літве яны на самойй справе налечаць да эпохі рэч па-палітай так ват той же нястржскі палат за uh -huh. якім як бы гонараццасе беларусы конечно такім выглядзе он паўстаў пераважна за часами ўжо рэчы паспалітай але што выклікайе гэты дызонанс ну ведаеце я такое маленье уласна апытанне раблю з года ў год ведаце нават тэрміналогія нават тэрмін спачатку не быў ззраумелый Я вам хочу вам сказать, што яшчэ дзесь год таму калі я прых у нейкую аўдыторыю і пытаўся запытывался у шырокую аўдыторыі не студэнцку адзначу не студэнцкую Як вы разумееце сам тэрмін рэч пасппалітыя частка удзельнікаў як бы вот этой дыскусіі гістарычнай ці асветы гістарычнай мела на праўда свядомаць, что пасппаліты это значит польская что гэта пер докладный пераклад з лаціны э, э, республикка так mm -hmm. далёка не все гэта разумелі это былося здесьсь ход томуу сёння конечно отбыліся мне здаецца знаныя з рухи ужо напрямую як бы тэрмін лепш э, разумеюць але як уписать гістору беларусі вот таким ретерспектывным сэнсе як сказалрусці колоса за это меч колоссальная проблемы по Бачыце спачатку трэба зразумець прапісаць великае княства літоўска. так а масавай канешна, ця, коротка, скажым, яна, агба, у масавай свядомасці конечно а велика княства літоўска короткотка скажім літва пацярпела яна бы страчвае у сваіх паўнамоствах, старачвае сваім сувернірытэце у выніку э, стварэння гэтай федэратыўнай державы, якая мела тэндэнцыі да <гум> ну, канфатыўнай дзяжавакая мела тэндэнцыі да, якраз да, да федерацыі. <гум> юрых гардзеяў то есть гэтая цяжкасці з упісаннем э, гісторыі сённяшняй беларусі ў рэч папаліту ёсць таму што э, спадчына у спадчыны рэч пасппаліты ўжо ёсць гаспадар ваша пазіцыя вы якраз что... вы вы, вы гісторык які працуе жыве ў польш але працуюць беларускі матэрыял я думаю што На рэч паспалітую трэба глядзець крышку інакш.сё ж такі вось падар прафесор толькі што на самым пачатку сказаў, што рэч паспалітая гэта была шмат этнічная дзяржава. Немат нацыянальная, шмат этнічная. Праблема грамадскай свядомасці і палякаў і беларусаў дум і літоўцаў заключаюцца ў тым, што мы глядзім на рэч пасппаллітую, як на дзяржаву, Э, нацыянальную дзяржаву, праз э, прызму наших сучасных нацыяналізмаў. Нацыяналізм нацыі пачынаюць нараджацца uh -huh. нара... на... у 19 і развівацца ў дватым стагоддзі.сё ж таки рэч папаліты была шмат этнічнай дзяржавай. Калі б я думаю, у шляхчыца якого ці мішчаніна, у слуцку, ці у Мінску ці вважшаю запытацца, якой той нацыяянльнасці ён зрабіў бы квадратнай прабачці парбачці вочы.